Я вітаю всіх, хто абудзіўся з мэтай далучыцца да нашай каманды. Вы не пашкадуеце. Наперадзе новае падарожжа па сцежках, што вядуць да нашай агульнай нацыянальнай еднасці. Гэта наперад у мінулае. Едзем. Ой, не буди весна, пару давнишнюю, цвіла тады сама, я разом з вішняю. За плячыма пэўная адлегласць, і мы на месцы. Называецца гэтая вёска ў Уліцкім раёне Беліца. Тут нам пакажуць даўнішняе земляробчае свята Юр'я, а я збіраюся вам расказаць пэўныя звесткі пра мінулае паселішча. Сняжком присыпана, а вишни спелые давно присыпаны. А вишни спелые давно присыпаны. Ой, не зови весна, что уже не вернется, что молодой было, самой не верится. Что молодой было, самой не верится. Ой, не буди весна, пару давнишнюю. Стоп, одну секунду. Однажды Моцарт, услышав молодого Бетховена, сказал: «Этот малый еще даст о себе знать». Мы надеемся, что и у вас найдется в конце программы несколько хороших слов для нашей исполнительницы. Ведь она молода, как когда-то был Бетховен. У нас в гостях Даная. Даная можно перевести как греческая, либо жаждущая. Чего же она жаждет? Наверное, снискать себе славу на поприще сцены. Сегодня узнаем. Привет, Даная. Привет. У нас с тобой великолепная песня, потому что наши ребята трудятся на белорусской почве. Они добывают алмазы, из которых мы с тобой делаем сегодня бриллиант. Как тебе песня? Песня мне понравилась, она про молодую девушку, поэтому я считаю, что она мне очень подойдет. Я тоже считаю, что она очень тебе подойдет. Я сделал аранжировку такую достаточно модную. Как тебе? Мне понравилось, я думаю, что получится хорошая песня. Ну, мне кажется, и стиль этой песни должен быть такой немножко молодой, такой с новыми фишками, с какими-то, с новой манерой исполнения. Да, конечно, безусловно. Поэтому давай будем пробовать петь именно в таком стиле. Да, давай. Ой, не буди весна. Як бачыце, мы ўжо тут, а значыцца, мінуў час ад таго, як мы ездзілі на Гродзеншчыну. Так што варта аднавіць уражанне і стварыць новае аблічча для даўнішняй песні, запісанай у Беліцы. За гэтую адказную справу гэтым разам бяруцца кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Даная. Даная, навучэнка гімназіі каледжа мастацтваў імя Ахрэмчыка, тройчы супермадэль Беларусі ў межах фестывалю «Мельніца моды», фіналістка нацыянальнага адборачнага тура міжнароднага дзіцячага конкурсу «Еўрабачанне», фіналістка радыёконкурсу «Маладыя таленты Беларусі», удзельніца гала-канцэрта «Краіна цудаў» на славянскім базары ў Віцебску, лаўрэат мноства іншых нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў. Ладзіць і бярэ ўдзел у многіх дабрачынных праектах. Дамы Юр'я сустрачаем, дамы Юр'я сустрачаем, дамы Бога звеличаем, дамы Бога звеличаем. Подай, Боже, да ключи замки. Подай, Боже, да ключи замки. Адамкнуть и сырую земли.
да выпустите росицу, да выпустите росицу. Маецца пра паходжанне назвы вёскі Беліца прыгожая, але сумная легенда. Некалі жыў у тутэйшых мясцінах пан, і была ў яго дочка Беліта, якая пакахала каваля Залатарэчку. Але пан нават думкі не дапускаў, каб аддаць дачку замуж за халопа. Хутка прыехаў у маёнтак жаніх Беліты. Папрасіла яна ў бацькі дазволу схадзіць на прынёманскі луг развітацца з любымі мясцінамі. Скінула з галавы хусцінку і кінулася ў Нёман. Даведаўся пра тое Залатарэчка. Людзі кажуць, не адзін год хадзіў ён па беразе і клікаў каханую: «Беліта, Беліта». Слёзы капалі з вачэй. Так і ўзнікла рэчка Залатая, а паселішча назвалі Беліца. Молодая молодашка, выйди, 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 выйди на булочку, вынясь, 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 вынясь подарочек, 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 поясочек, копуяек, копуяек на полмисы, колбасою, колбасою окружите, белым сыром, белым сыром заложите. Мы пришли до вас повіншаваць вас з Юр'ем і пажадаць вам добра, міру, добрабыту, каб кожны год па сыночку, ну можна і па дачушцы, правда? А можна і двойню. Ось. Вялікі дзякуй вам, даражэнькі, за тое, што завіталі, што не абмінулі маю хату. Вялікі дзякуй вам за віншаванні, за пажаданні. А гэта вам пачастункі. О, дзякуй, маладзічка, дзякуй, дзякуй. Вось вам юр'ёвая стужачка. Ой-ой-ой. Ой, дзякуй, дзякуй, маладзічка. Вось гэта юр'ёвая стужачка. Кожнаму падзелім па кусочку, абярэг ад усякіх напасцей, каб было ў доме ўсё добра і спакойна. Вось так, і шчасця ў хаце было. Дзякуй табе, маладзічка. Давайте дзяліць. Кожному по кусочку. О, Сюди ще одну. яшчэ. Крыху пра сэнс земляробчага свята. Зазвычай менавіта на Юр'я ўпершыню выганялі пасвіцца карову. А сам Юр'я лічыўся не толькі апекуном свойскай жывёлы, але і валадаром ваўкоў. У народзе лічылася, што ездзіць ён на белым кані і замыкае пашчы дзікім звярам, каб тыя не нападалі на скаціну. А ў нашай студыі ў згодзе працуюць над аздабленнем народнай песні кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Даная. Да іх на хвілінку і завітаем. Сначала сделаем так, чтобы звучал коллектив, а дальше придумай тоже какую-нибудь мелодию, я здесь даю тебе свободу, чтобы ты сделала вступление к этой песне. Я специально не буду делать проигрыш, пусть это будет вот строчка «Ой, не буди, весна пару давнишнюю». Хорошо. И дальше первый куплет. Поехали. Ой, не буди весна, пару давнишнюю. Хорошо, Дана, одну секунду. Вот когда ты переходишь, когда ты поешь фальцетом, и у тебя переходы на микс, они очень резкие. Мягче. Сделаем их поплавнее, хорошо? Давай. Ой, не буди весна, пару давнишнюю.
дай же мне милый, ды худший мне волю дай, только тайное словечко, ты другой не перадай. А мы ў вёсцы Беліца Лідскага района. Гісторыкі пра паходжанне назвы маюць сваё, больш рацыянальнае меркаванне. Згодна з ім, Беліца паходзіць ад слова «белы», што азначае чысты, свабодны, таму што землі гэтыя не былі заваяваны ні крыжакамі, ні мангола-татарамі. Усяго ў Беларусі маецца 3 вёскі з назваю Беліца. А яшчэ багатая яна на таленавітых і апантаных людзей. Так этнапакой у мясцовым клубе стварыў тутэйшы жыхар Леонід Карповіч. Менавіта ён збіраў па навакольных вёсках даўнішнія прылады працы, гаспадарчае прыстасаванне і іншыя экспанаты. Жита половинка, там дзяўчына жита жала, сама чорнобривка. Гойда, гойда, да гойда, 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 да гойда, там дзяўчына жита жала, сама чорнобривка. Жала яна жала, села спачываці, ехаў казак з Украіны, мусіў шапку зняці. Гойда, гойда, да гойда, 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 да гойда, ехаў казак з Украіны, мусіў шапку зняці. Дзяўчыненька ўстала, казаку сказала: добрый день, казаченька, серденьком назвала. Гойда, гойда, да гойда, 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 да гойда, добрый день, казаченька, серденьком назвала. Мы вяртаемся з Беліцы ў мінскую студыю. Дарэчы, адной з удзельніц тутэйшага калектыву абрад быў пераняты ад Зінаіды Яўгенаўны Стэльмах з вёскі Ахонава Дятлаўскага района. У першасным выглядзе вы зможаце ўбачыць Юрія ў нашай наступнай праграме. Цяпер жа давайте зазірнем да Сергея Сухамліна і Данаі. Толькі цешымся песняй гармоника. Стоп, давайте остановимся здесь. Я предлагаю здесь сделать еще бридж, потому что очень хорошо добавить бы сюда какую-то изюминку. Да, я тоже тебе хотела предложить сделать бридж вместо 3-го куплета. Как ты думаешь, что мы сделаем здесь припевом? Я думаю, строчку «Цвела тады сама». Угу, хорошо, то есть мы повторим ее и распоем. Да. Отлично, так и сделаем. Тогда бридж после 2-го припева. Угу. Ваня, дай там плюсик, чтобы она имела понятие, где мы находимся. Ой, там у садочку соловей щебечет, и он кличет Оксану в сад. Ой, выйди, Оксана, ой, выйди, кахана, тебе дожидаться.
У 18 стагоддзі на поўдзень ад Беліцы на беразе Нёмана месціўся двор князя Караля Станіслава Радзівіла. Да 1832 года вёска належала гэтаму магнацкаму роду. Пасля смерці Сафіі Радзівіл перайшла да яе мужа Лявона Вітгенштейна. Напрыканцы 19 стагоддзя тут налічвалася 100 двароў і 883 жыхары. Меліся касцёл, царква і сінагога, 3 карчмы і школа. Цягам года праводзілася 4 кірмашы. Посадила бураки под зеленым дубом, полюбила бригадира с кучеровым чубом. А я чернява, молода, кудрава, целую ночь не спала, бригадира ждала. Приди, приди, бригадир, до меня у гости. Посаджу тебе на зеблик, разом и погостим. А я чернява, молода, кудрава, целую ночь не спала, бригадира ждала. Тольки бригадир в хате опинувся, як уже мой мужичок з роботи вернувся. А я чернява, молода, кудрава, целую ночь не спала, бригадира ждала. Обнаружил мужичок бригадира в хате, и стал его молотить спереди и сзади. А я чернява, молода, кудрава, целую ночь не спала, бригадира ждала. Ваня, где-нибудь здесь пометочку сделай. Ты самая разом. Хорошо, да, мы подошли к концу песни, и мне кажется, в конце песни тоже чего-то не хватает. Да, я думаю, что наверх куда-то уйти, сделать кульминацию такую. Я согласен. И не хватает точки какой-то. Можно повторить еще раз припев с уходом наверх и потом сделать нежненький такой финальчик. Хорошо, давай будем пробовать. Разом с вишняю, разом с вишняю. Отлично, молодец. Ты хорошо справилась с этой задачей. Да, Сергей, тебе спасибо большое за запись. Дорогие друзья, сложно мне не было писать эту песню, потому что она подходит мне по характеру, по настроению, по тесситуре. Поэтому сегодняшняя запись прошла в очень приятной атмосфере. Завершылася наша віртуальнае падарожжа ў Беліцу Лідскага раёна. Наблізіўся да фіналу і працэс трансфармацыі даўнішняй песні там запісанай. Глядзіце і слухайце «Ой, не будзі вясна» ў выкананні Данаі і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Мы накіруемся ў Ахонава Дятлаўскага раёна, убачым тамтэйшае юр'я, унесенае ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў нашай краіны. І яшчэ, усе цікаўныя могуць убачыць абрады і песні ў нескарочаным выглядзе на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, буду чакаць.